Жыве Беларусь! Гэта не мой выбор. Гэта не наш выбор. Гэта не выбор беларусаў. Да увогуле гэта не выборы, бо гэта спецаперацыя по чарговай спробе перапрызначыцца самим Лукашенком на узурпаваную пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Ён ужо прайграў гэтыя выборы. Ну, хтосьці скажа, гэта словы, ну што сказаў Латушка, ён прайграў. Ён прайграў, таму што ўжо напярэдадні 26 студзеня шмат якія краіны, парламенты, міністры замежных спраў, еўрапейскі парламент, камісар па міжнародных пытаннях супрацоўніцтва і бяспецы Еўрапейскай камісіі сказалі, што мы не прызнаем гэта выбарамі. Мы кажем, что это фарс, это хлусня, это подман, и мы не признаем Лукашенко. Лукашенко неудачник. Лукашенко это той человек, який стратил для нас шмат, зрабіў дрэннага для нашей радзімы шмат. И за гэта ён повинен отказать. Отказать не перед своим сумлением, а отказать перед народом. Сегодня я счастливый, что вы пришли на гэты митинг. Важно, что мы разом, важно, что мы объединяемся, важно, что мы показываем, что мы не сдались. Бо это наш пераказ там, унутр белорусам, якія не могут выйти нават на пикет. Тым белорусам, якія сядзяць у вязніцах. И до их дойдзе эта информация, что тут у Варшаве, у многих городах по всем свете белорусы вышли, как подтрымать их. У нас есть две мэты. Одна з іх палітычная, каб Лукашенко ўжо ніколі не атрымаў суб'ектнасць прэзідэнта краіны, каб ён не меў права юрыдычнага міжнароднага прадстаўляць Беларусь звонку. У нас ёсць прававая мэта. Гэта адказнасць за тыя злачынствы, якія ён здзейсніў на беларускім народзе. Хтосьці кажа, давайте паспрабуем з Лукашенком дамовіцца, что галоўнае захаваць незалежнасць. Але вы можете сабе уявіць незалежную краіну без свабоднага народа. Пакуль Лукашенко пры ўладзе, беларусы не будуць свабоднымі, а значыцца, гэта заўсёды будзе рызыка для нашай незалежнасці. Лукашенко не гарант незалежнасці. Ён той чалавек, які вядзе да таго, каб Беларусь страціла свой суверэнітэт і незалежнасць. Таму для нас ёсць два галоўных слова. Гэта незалежнасць і свабода. Бо Лукашэнкі заўтра не будзе, як ён сам сказаў, ён здохне. А хто абароніць Беларусь? Абароняць толькі свабодныя, вольныя беларусы. Таму я веру ў тое, што мы будзем незалежнай краінай без Лукашэнкі, што мы будзем вольнымі людзьмі без гэтага дыктатара. И мы вернемся ў Беларусь, бо я думаю, что тыя, хто сёння прыйшоў на гэтай акцыі, хочуць вярнуцца ў Беларусь, на нашу любую радзіму, бацькаўшчыну, Беларусь. Ці ёсць у мяне надзея? Не, у меня ёсць перакананне, што так і будзе. Незалежная, вольная, дэмакратычная, еўрапейская Беларусь. Жыве Беларусь! Можна ўсё. Пусціць каханне дымам, взять і занедбаць мінулы шлях, але толькі не любіць радзімы з чорную павязкай на вушах, з чорную павязкаю на вуснах, з чорную павязкай на вачах, толькі слухаць словы нездарлівыя, толькі не тлуміць яе маной, бо ў адным мы вінны, пакуль жывы, праўдай абавязаны мы ёй, истиной, одиною, одной. Песняр белорусской земли Владимир Короткевич. Что для меня правда? Правда для меня Беларусь. Что для меня правда? Правда гэта радзіма. Что для меня правда? Правда гэта вольная, незалежная Беларусь, вольная ад гвалту і тэрору. І гэта павінна стаць ісцінай. Гэта павінна стаць нашай мэтай. Яна з'яўляецца нашай мэтай.
Думаю, што для большасці з нас свабода і незалежнасць гэта тыя два словы, якія ідуць разам. Але некаторыя нам кажуць: давайте адмовімся ад свабоды, каб захаваць ілюзорную незалежнасць. Уявіце сабе незалежную дзяржаву без свабодных людзей. А хто будзе бараніць гэтую незалежнасць? Узурпатар, рэжым ці свабодныя вольныя людзі? Не будзе незалежнай Беларусь, калі мы не даб'емся свабоды і волі для беларусаў. Птушка ў клетцы не спяваюць. І у нас спачатку забяруць свабоду, забралі свабоду выбара, і пазней забяруць незалежнасць. Нельга ўявіць свабоду без адказнасці, бо давайте сабе прадставім. Свабодныя людзі, а над імі бандыт, злачынец. Ці можам мы такую сітуацыю сабе ўявіць у жыцці? Не. Таму павінна быць адказнасць, бо калі наступае адказнасць, тады наступае і свабода для гэтых людзей. Я шчаслівы, што сёння пабачыў на вуліцах Варшавы шмат беларусаў. На мітынгу сёння ў гэтай зале. Як я думаю, сёння мы паглядзім у тэлеграм-каналы, на Белсаце, у іншых незалежных СМІ і пабачым, сколькі вольных беларусаў, якія прагнуць свабоды, незалежнасці, выйшла на вуліцы розных гарадоў па ўсім свеце. Бо гэта наш абавязак. Гэтую гадзіну, некалькі гадзін прысвяціць Беларусі. Гэта жа, здаецца, нічога не каштуе. Дзякуй вам, дзякуй, што вы ёсць. Мы чуем, што хтосьці кажа нам: давайте станем на калені. Але мы не хочам станавіцца на калені. І гэта злуе рэжым. Ён з гэтага ў шоку. Чаму? Я ж такі сильны, я рэжым. Я прымушу вас, станьте на колени, просите ласки моей. А мы не стали на колени. Я, Павел Латушка, не стал на колени. И я перакананы, что вы не станете на колени. Пакуль мы не скарымся, мы не стоим на коленях. И у нас есть надея. И я откажу: не, у нас нема надеи. У мяне, і я спадзяюся, што і у вас ёсць перакананне, што мы зможам перамагчы і што мы будзем жыць у вольнай краіне, дзе будзе незалежнасць, адказнасць і свабода. Жыве Беларусь!